Усім прывітання. Напішыце, калі ласка, у каментарах, ці нас добра чуваць і ці бачна ўсё нармальна. Бачу, што пара чалавек уже далучылася. Дзякуй вам вялікі. Так, чытаем, што там пакуль не пішуць. Ну, спадзяюся, што... Ну, але пастаўце, можа, які плюсікі ці што ўсё нармальна. Чутно. І так, сёння мы пачынаем наш чарговы ўжо выпуск, 7-й, першага сезона такого праекта сумеснага Беларускай Амерыкі. Гэта праект Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы і Беларускага інстытута навукі і мастацтва ў Нью-Йорку, які прадстаўляе Наталія. І сёння гутарка пойдзе пра выбары ў ЗША. Гарачая тэма зараз на нашых абшарах, напярэдадні выбараў у Злучаных Штатах. Таму і вырашылі звярнуцца менавіта да гэтай тэмы і заглыбіцца ў такі гістарычны экскурс, наколькі беларусы былі актыўныя ці неактыўныя у разнастайных выбарчых кампаніях папярэдніх гадоў. І хочу прадставіць вам Наталью Гардзіенка. Гэта беларускі гісторык дыяспары, якая, так сказаць, ласкава пагадзілася нам распавядаць пра цікавыя рэчы аб беларускай прысутнасці, аб беларускім следзе у гісторыі ЗША. І ўвогуле, як беларусы праяўлялі. Нагадваю, што гэта праект канала АБА, Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы. І, калі ласка, хто яшчэ не падпісаўся, калі ласка, паставце вашу падабайку, і мы вам будзем вельмі ўдзячны. І падпішыцеся на наш канал. Ну і ввогуле распавядайце, шарце гэтае відэо. Ну, а мы тады зможам часцей выходзіць і рабіць цікавыя праекты. Я перадаю слова Наталіі. І, да, калі ласка, калі у вас будуць па хадзе нейкія пытанні або нават каментары, вы пішыце іх у каментарах. І мы потым ужо пасля лекцыі зачытаем гэтыя пытанні, адкажам, і пасля адказаў на пытанні вас будзе чакаць навіны беларускай дыяспары ў ЗША, і яшчэ ў нас плануецца госць. Не скажу, хто, спадзяюся, што ўсё атрымаецца, але у нас сёння такі незвычайны фармат яшчэ будзе з госцем. Так, дзякуй вялікі. Значыць, мы тады пачынаем. Перадаю Наталле слова. Наталля, прывітанне. Прывітанне. Вітаю ўсіх, хто слухае і глядзіць гэты канал і нашы лекцыі ў межах праекту «Беларуская Амерыка». Сёння мы пагаворым пра беларусаў у амерыканскіх выбарах. І я попрошу Надзею завладаваць прэзентацыю спачатку, калі ласка. І на гэтым пачынаем. Як вядома, эмігранты з беларускіх тэрыторыяў, што масава прыбывалі ў Злучаныя Штаты Амерыкі цягам 20-го стагоддзя, не маглі не звярнуць на сябе ўвагу амерыканскіх палітычных чыннікаў. Па атрыманні грамадзянства нашыя суродзічы натуральна рабіліся выбаршчыкамі, і іх інтарэсы і галасы набывалі вагу для палітыкаў і на мясцовым, і на агульнадзяржаўным узроўні. Праўда, слабая нацыянальная сведамасць ураджэнцаў беларускіх земляў на пачатку 20-го стагоддзя не дазваляла амерыканскім палітычным дзеячам вылучаць іх у нейкую асобную групу, што была б аб'ектам наўпроставай агітацыі. І зразумела, што інфармацыя пра тагачасных беларускіх эмігрантаў як выбаршчыкаў фактычна адсутнічае. Першыя звесткі, наступны слайд, першыя звесткі пра тое, што беларусы пачалі браць удзел у амерыканскіх выбарах як палітычная група, датуюцца 1928 годам. Тады ў Чыкага быў заснаваны першы беларускі палітычны клуб,
які меў назоў беларуска-амерыканскі грамадскі клуб. На старшыню яго быў абраны Антон Чарапук-Змагар, гэта бацька вядомага Янкі Чарапука-Змагара, эмісара БНР, які прыбыў на пачатку 20-х гадоў у Злучаныя Штаты і пасяліўся ў Чыкага. Клуб падтрымоўваў кандыдатаў ад розных партый. У часе прэзідэнцкай кампаніі на ягонай падставе з'явілася адмысловая беларуская арганізацыя ў падтрымку Альфрэда Сміта на прэзідэнта. Гэтая структура стварыла свае філіі, як выбарчыя штабы ў некалькіх раёнах гораду, яе прадстаўнікі былі прынятыя самім гэтым Альфрэдам ці Алам Смітам, як тады яго называлі. Ён дэклараваў падтрымку вызвольнаму змаганню беларусаў. Хоць палітык-дэмакрат і прайграў тыя выбары рэспубліканцу Герберту Гуверу, беларуска-амерыканскі грамадскі клуб працягваў сваю дзейнасць і далей. Наступны слайд. Паводле звестак тагачаснай беларускай газеты «Беларуская трыбуна», у 1932 годзе на мясцовых праймеріз ягоныя прадстаўнікі агітавалі за цэлы шэраг прыхільных да беларусаў кандыдатаў. Іосіф Прыбуло і Даніэл Ростер ішлі на пост так званых камітыменаў. Омар Костер на пасаду губернатара, суддзя Генцель на пасаду генеральнага пракурора штата, нехта І. Кобрынскі на пасаду сакратара апеляцыйнага суду штату і гэтак далей. Цэлы шэраг асобаў, пра якіх адмыслова пісалася на старонках беларускай трыбуны, якіх падтрымліваў гэты самы беларуска-амерыканскі грамадскі клуб. Кандыдаты належалі як да дэмакратычнай, так і да рэспубліканскай партыяў, а ў матывацыі падтрымкі спрацоўвала найперш прыхільнае стаўленне да мясцовых беларусаў. Так, па выніках праймеріз на старонках тае ж самай газеты быў змешчаны заклік да беларусаў ад імя таго самага клубу долучацца да ягонай дзейнасці. Бо наступны слайд, калі ласка, пісалася: «Нам, белорусам, в переживаемое тяжелое время, как никогда раньше, важно иметь своих людей как в штатном, так и в городском административном аппарате. Мы должны иметь у власти людей, которые бы сочувствовали положению нашего народа, которые бы не отворачивались от нас, белорусских выходцев в Америке, в случае нашей нужды. Наше положение может быть значительно облегчено, если мы, пользуясь правами американских граждан, будем близко стоять к административному аппарату, интересоваться местной политической жизнью, принимать живое участие в выборах и так далее». Ёсць звесткі, што ў 1920-х у Чыкага быў створаны таксама расійскі рэспубліканскі клуб, які больш як напалову складаўся з беларусаў, і на чале якога стаялі ўраджэнцы беларускіх земляў архімандрыт Тимон Гуляр і нехта Владимир Сабінскі. У Нью-Йорку першы рэспубліканскі клуб быў украінска-беларускі і з'явіўся і дзейнічаў коратка ў часе прэзідэнцкай кампаніі 1936 года. Ну, прынамсі, гэта тое, што мы ведаем пра тагачасную палітычную актыўнасць беларускіх эмігрантаў. У выбарах 1940-х гадоў арганізаванага ўдзелу беларусаў фактычна не заўважана. Аднавілася і актывізавалася палітычная дзейнасць нашых суродзічаў ужо намаганнямі паваеннай эміграцыі ў ЗША на пачатку 50-х. Наступны слайд, калі ласка. Пераважная большасць уцекачоў Другой сусветнай вайны прыбыла ў ЗША цягам 1948-1952 гадоў. Ужо ў 1952 у часе прэзідэнцкай перадвыбарчай кампаніі газета «Беларусь» змяшчала тлумачэнне наконт таго, хто мае права галасаваць. А ў 56-м на яе старонках быў змешчаны пераклад адмысловай інструкцыі для выбаршчыкаў. Менавіта ў гэты час нашыя суродзічы актыўна атрымоўвалі амерыканскае грамадзянства і пачыналі звяртаць на сябе ўвагу амерыканскіх палітычных дзеячаў. Наступны слайд. Актывізацыя ўласна беларускага ўдзелу ў
перадвыбарчых кампаніях на розных узроўнях прыпала на 60-е гады 20-го стагоддзя. Так, у выбарах 1960 году беларусы бралі ўдзел у прэзідэнцкай кампаніі дэмакрата Джона Кеннеді. Беларускія выбарчыя камітэты былі арганізаваныя ў Мічыгане, у Нью-Йорку, Нью-Джерсі і асабліва актыўна дзейнічалі суродзічы у Саут-Рыверы на чале з Янкам Цупрыкам. Аднак больш маштабная палітычная дзейнасць беларусаў была звязаная з рэспубліканскай партыяй, бо менавіта рэспубліканцы ў 60-х шырока дэкларавалі падтрымку змагання за незалежнасць паняволеных народаў, мелі актыўную антыкамуністычную пазіцыю, што адпавядала інтарэсам большасці прадстаўнікоў беларускай паваеннай эміграцыі. Наступны слайд. Ужо на пачатку 1960-х гадоў у штаце Мічыган дзейнічаў першы беларускі паваенны рэспубліканскі клуб, стваральнікам якога стаў Васіль Пляскач. А ў 1964 годзе ў часе прэзідэнцкай кампаніі беларусы ў Нью-Йорку стварылі перадвыбарчы камітэт, які вёў кампанію пад лозунгам «Беларусы за Голдвотера». Кіраваў гэтым камітэтам вядомы беларускі дзеяч Кастусь Мерля. Бары Голдвотер, як кандыдат ад рэспубліканскай партыі, быў сімпатычным беларусам. У сваім звароце да амерыканцаў беларускага паходжання ён абяцаў: «Стаўшыся прэзідэнтам, я дагледжу, каб пытанне незалежнасці Беларусі і самавызначэння было пастаўленае ў адзіночаных нацыях. Я дамагаўся б, каб была зарганізаваная беларуская секцыя ў «Голасе Амерыкі», як крок да больш праўдзівай рэпрэзентацыі Беларусі ў адзіночаных нацыях. Я зраблю усякія мірныя захады, эканамічныя, дыпламатычныя, маральныя, дзеля прыспяшэння свабоды беларускага народа». Вось што прапаноўваў гэты самы палітык-рэспубліканец беларускім выбаршчыкам у ЗША. Бары Голдвотер кампанію прайграў дэмакрату Ліндану Джонсону, які, што праўда, таксама быў даволі прыхільным да беларусаў яшчэ ў часы свайго віцэ-прэзідэнцтва. Ён тады сустракаўся з беларускімі дэлегатамі ў кангрэсе з нагоды Дня незалежнасці Беларусі, скіроўваў віншаванні на адрас беларуска-амерыканскага задзіночыну і фактычна працягнуў гэтую практыку ў часе знаходжання свайго на пасадзе прэзідэнта. Разам з тым, дэмакраты ў знешняй палітыцы былі больш арыентаваныя на суіснаванне з Савецкім Саюзам, таму і ў наступных перадвыбарчых кампаніях беларусы больш актыўна былі заангажаваны ў рэспубліканскім руху. Наступны слайд. Рэспубліканцы да таго ж вельмі настойліва прыцягвалі ў свае шэрагі прадстаўнікоў паняволеных народаў. У часе выбараў 1968 года наступны беларускія прыхільнікі рэспубліканскай партыі стварылі ў Нью-Йорку адмысловы камітэт «Беларусы за Ніксана Агню» у падтрымку Рычарда Ніксана і Спіра Агню на пасады прэзідэнта і віцэ-прэзідэнта адпаведна. На чале камітэту стаў беларус Пётр Манькоўскі, а сама структура каардынавала дзейнасць беларусаў з розных асяродкаў у падтрымку рэспубліканскіх кандыдатаў. На старонках газеты «Беларусь» друкаваліся матэрыялы пра Рычарда Ніксана і шчыра святкавалася ягоная перамога. З яе нагоды агучваліся уласныя беларускія спадзяванні. Гучалі яны такім чынам: «Мы, амерыканцы беларускага паходжання, чакаем паляпшэння нашай грамадска-палітычнай сітуацыі пры новай адміністрацыі. Ведама, нашыя дачыненні з старой адміністрацыяй заўсёды былі карэктнымі, але на гэтым яно звычайна і канчалася. Не было ні той цеплыні людской, ні спагады, не кажучы ўжо аб глыбейшым зразуменні нашай праблемы. Ды ці магло яно быць у тых, хто так рупна браўся за будаванне мастоў да Крамля, шчыльна зачыніўшы вочы і вушы на пратэсты тых, хто стогнуць пад тымі мастамі. Ад новай адміністрацыі цудаў мы не чакаем, бо ж нам найлепш вядомыя тыя характэрныя цяжкасці, з якімі ёй прыйдзецца змагацца, асабліва на пачатку. Тым не менш, мы спадзяемся, што яна стойка будзе трымацца з свабодалюбных традыцыяў Амерыкі, прыверне згоду і супакой унутры краіны, ды дасць цвёрды адказ тым,
хто займаецца міжнародным разбоем. У такім кантэксце мы маем надзею, што і нацыянальныя аспірацыі беларускай меншыні ў ЗША знойдуць не толькі вонкавыя прызнанні, але і належнае зразуменне і практычнае падтрыманне. Наступны слайд. Прэзідэнцкая кампанія 1968 года была адметная тым, што рэспубліканцы зрабілі стаўку на нацыянальныя групы. І тыя сапраўды выявілі асаблівую актыўнасць у межах спецыяльна створаных камітэтаў нацыянальнасцяў рэспубліканскай партыі. Па выніках выбараў прадстаўнікі розных нацыянальных групаў, што былі заангажаваныя ў кампанію, у тым ліку і беларусы, сталі запрашацца на ўрачыстыя мерапрыемствы на ўзроўні штатаў, а таксама і на інаўгурацыю прэзідэнта Ніксана. Была агучаная ініцыятыва стварэння адмысловых нацыянальных структураў у шэрагах прыхільнікаў рэспубліканскай партыі. Асабліва актыўнымі ў часе прэзідэнцкай кампаніі 1968 года былі беларусы ў Нью-Йорку і Кліўленде. Іх прадстаўнікі, адпаведна Станіслаў Станкевіч і Ян Караковіч, былі ўпершыню запрошаныя на інаўгурацыю прэзідэнта і віцэ-прэзідэнта. Больш за тое, да часу інаўгурацыі ўжо былі заснаваны уласныя беларускія рэспубліканскія клубы ў штатах Нью-Йорк і Агая. Такім чынам, удалая кампанія 1968 года выдатна паспрыяла беларусам у наладжванні трывалых кантактаў з рэспубліканскай партыяй. Сама ж партыя стала надалей развіваць супрацоўніцтва з нацыянальнымі групамі. Ужо пры канцы кастрычніка 1969 года ў Вашынгтоне адбылася арганізаваная рэспубліканцамі першая канферэнцыя нацыянальнасцяў ЗША, якая сабрала прадстаўнікоў 31 нацыянальнасці з 20 штатаў. Ад беларусаў на ёй прысутнічаў Станіслаў Станкевіч, які, як галоўны рэдактар газеты «Беларус», галоўнай на той час газеты амерыканскіх беларусаў, стаў няспынным правадніком ідэяў рэспубліканцаў у беларускай грамадзе. Ён жа заняў афіцыйную пасаду беларускага дарадцы ў аддзеле нацыянальнасцяў рэспубліканскай партыі. Рэспубліканцы здолелі прыцягнуць да сябе прадстаўнікоў розных нацыянальных групаў, у тым ліку і дзякуючы змене парадыгмы бачання эмігрантаў у амерыканскім грамадстве. Дагэтуль панавала ўяўленне пра амерыканскае грамадства як плавільны кацёл, melting pot, у якім новапрыбылыя асімілююцца, каб стаць часткай адзінай нацыі амерыканцаў. Ніксан і ягонае атачэнне сталі прасоўваць іншае бачанне, якое можна назваць такой тэорыяй дзвюх бацькаўшчынаў, якая падкрэсліла важнасць захавання і развіцця эмігрантамі сваёй культуры, нацыянальнай спадчыны, ідэнтычнасці дзеля пашырэння разнастайнасці амерыканскага грамадства. У гэтым была ўбачаная сіла Амерыкі. І такая тэорыя, безумоўна, была прывабная для прадстаўнікоў нацыянальных групаў. Калі раней дзейнасць на карысць сваёй першай бацькаўшчыны магла ўспрымацца ў грамадстве як нелаяльнасць да Амерыкі, то цяпер парадыгма змянялася, і беларусы, як і прадстаўнікі іншых нацыяў, маглі зусім спакойна пачувацца, выкарыстоўваючы амерыканскія структуры для прасоўвання беларускіх нацыянальных інтарэсаў і дзейнасці на карысць Беларусі. Наступны слайд. Папулярнасць палітыкі рэспубліканцаў, у тым ліку і сярод беларусаў, адлюстравалася ў хуткім пашырэнні ўдзелу суродзічаў у структурах і мерапрыемствах гэтай партыі. Так, на другую канферэнцыю нацыянальнасцяў у Вашынгтоне былі запрошаныя ўжо 12 беларусаў з 7 штатаў. Праўда, з розных прычынаў змаглі паўдзельнічаць толькі двое. У 1971 годзе ў гэткай канферэнцыі бралі удзел 3 прадстаўнікоў беларускіх клубаў і 2 прадстаўніцы моладзевай беларускай арганізацыі з Кліўленда. У 1970 годзе беларусы ўваходзілі ў структуры рэспубліканскіх арганізацыяў у 7 штатах: Нью-Йорк, Нью-Джерсі, Агайо, Мічыган, Іллінойс, Каліфорнія і Мэрыленд. У 1971 годзе афіцыйна дзейнічалі беларуска-амерыканскія рэспубліканскія клубы у штатах Нью-Йорк, ён найстарэйшы быў, дзейнічаў з 69 года, Агайо таксама з 69, Мічыган ад 70-го і Нью-Джерсі ад 71-го, і знаходзіліся ў стадыі афармлення клубу ў штатах Іллінойс і Каліфорнія. У тым самым годзе паўстала яшчэ адна адмысловая структура ў межах рэспубліканскай партыі. У дадатак да аддзелу нацыянальнасцяў была
створаная рэспубліканская рада нацыянальнасцяў як дарадчы орган пры цэнтральным камітэце рэспубліканскай партыі. Ад беларусаў у яе ўвайшлі той же самы Станіслаў Станкевіч, Барыс Данілюк, Ростислав Горошка, гэта ўсё нью-йоркаўцы, і Ян Караковіч з Кливленда. Наступны слайд. Усе згаданыя арганізацыйныя захады спрычыніліся да надзвычай актыўнага ўдзелу беларусаў у прэзідэнцкай кампаніі 1972 года. У жніўні таго году беларуская дэлегацыя ўдзельнічала ў канвенцыі рэспубліканскай партыі, якая зацвердзіла Рычарда Ніксана кандыдатам у прэзідэнты. У верасні быў заснаваны адмысловы выбарчы рух «Беларусы за Ніксана агню» на чале з Вітаўтам Кіпелем. Дагэтуль перадвыбарчая кампанія вялася беларуска-амерыканскімі рэспубліканскімі клубамі. Рух наладзіў сувязь і з прадстаўнікамі рэспубліканскіх клубаў, і з беларускімі прыхільнікамі нават дэмакратычнай партыі, згоднымі галасаваць за Ніксана. Філіі руху былі арганізаваныя ў штатах Каліфорнія, Каннектыкут, Дэлавэр, Флорыда, Ілінойс, Нью-Джерсі, Нью-Йорк, Агайо, Пенсільванія, Вісконсін. У межах руху вербаваліся добраахвотнікі для працы ў выбарчай кампаніі, арганізоўваліся мітынгі ў падтрымку кандыдатаў у прэзідэнты ў дзесятках гарадоў у розных штатах. Агулам быў праведзены 91 мітынг менавіта беларусамі. Ладзіліся сустрэчы з кандыдатам у прэзідэнты, друкаваліся матэрыялы перадвыбарчай агітацыі. Менавіта ў часе гэтай кампаніі былі ўпершыню выдадзеныя адмысловыя значкі «Belarusians for President Nixon». Далей гэтая практыка стала звычайнай на дзесяцігоддзі, і падобныя значкі выдаваліся і для іншых кампаній. Па выніках працы ў часе падрыхтоўкі да выбараў 1972 года была створаная таксама агульная федэрацыя беларускіх рэспубліканскіх клубаў, якую ўзначаліў Вітаўт Кіпель. Ад 1982 года кіраўніком быў Васіль Міленович. Кампанія 1972 года была сапраўды ўдалай і ўмацавала пазіцыі беларусаў у рэспубліканскіх руху і ў калідорах амерыканскай улады. Нашы суродзічы цяпер былі сталымі ўдзельнікамі інаўгурацыі розных прынагодных прыняццяў у Белым доме, а таксама ў губернатараў розных штатаў. Ад імя прэзідэнта дасылаліся звароты да беларускай грамады з нагоды розных значных падзеяў. А ў 1974 годзе амерыканскія беларусы змаглі паўплываць на фармаванне маршруту паездкі прэзідэнта Ніксана ў СССР, а дакладней на ягонае наведванне Менску. Наступны слайд. Гэта было першае ў гісторыі афіцыйнае наведванне амерыканскім прэзідэнтам Беларусі. І пераканалі ў неабходнасці гэтага менавіта актыўныя беларускія рэспубліканцы. Яшчэ на прыняцці ў Белым доме 19 лютага 1974 года беларускія прадстаўнікі Станіслаў Станкевіч і Вітаўт Кіпель пераконвалі прэзідэнта і ягоных дарадцаў у неабходнасці наведвання Менску. Пазней на розных пасяджэннях рэспубліканскіх структураў беларусы агучвалі гэтую прапанову, а беларускія рэспубліканскія клубы дасылалі ў адміністрацыю прэзідэнта адмысловыя мемарандумы і звароты, перадавалі ўсю магчымую англамоўную літаратуру пра Беларусь і пра беларусаў ЗША. Паездка гэтая мусіла мець некалькі мэтаў. З аднаго боку прыцягнуць увагу свету да Беларусі, а з іншага быць знакам павагі да амерыканскіх беларусаў, якія актыўна супрацоўнічаюць з рэспубліканскімі структурамі. Беларусы зрабілі ўсё магчымае, каб заахвоціць наведванне Ніксана ў Менску, і ў іх сапраўды атрымалася. На пачатку ліпеня, дакладней 1 ліпеня 1974 года, паездка адбылася, і трэба сказаць, што ўсе бакі засталіся ёй задаволеныя. Наступны слайд. Нягледзячы на наступныя праблемы і сыход з пасады прэзідэнта Ніксана, беларусы працягвалі дзейнічаць у шэрагах рэспубліканскай партыі. Асабліва актыўным быў Вітаўт Кіпель, які ўвайшоў у выканаўчы камітэт агульнаамерыканскай
беларускіх рэспубліканскіх нацыянальных клубаў, а таксама стаў старшынём Федэрацыі нацыянальных рэспубліканскіх клубаў штату Нью-Джерсі. Ён рэгулярна сустракаўся з наступнікам Ніксона на пасадзе Джеральдам Фордам, з якім, дарэчы, займеў своеасаблівыя нават сяброўскія адносіны. Наступны слайд. Тым не менш, на выбарах 1976 года беларусы ў значна большай ступені падтрымалі дэмакратаў на чале з Джиммі Картерам. Прычынаю стаў не толькі Вотергейтскі скандал, але і канцэпцыя знешняй палітыкі ў дачыненні да Савецкага Саюзу, прапанаваная Фордам, так званая палітыка разрядкі. У той жа час, напярэдадні выбараў, дэмакратычная партыя таксама звярнула увагу на нацыянальныя групы як патэнцыйных выбаршчыкаў. У 1976 годзе на ўзор рэспубліканскай была створаная і дэмакратычная рада нацыянальнасцяў, а ў праграму Джиммі Картера было ўключана актыўнае імкненне да вызвалення народаў цэнтральнай і ўсходняй Еўропы. То бок, усё тое, што адпавядала інтарэсам беларусаў. Перамога Джиммі Картера не спыніла дзейнасць беларусаў у рэспубліканскай партыі, затое актывізавала іх у шэрагах дэмакратычнай партыі. Наступны слайд. Ужо ў 1977 наступным годзе у часе кампаніі па выбарах губернатара Нью-Джерсі быў заснаваны камітэт амерыканцы беларускага паходжання за Брэндана Берна, які працаваў на карысць кандыдата-дэмакрата. Старшынём камітэту быў Васіль Русак, і пасля ўдалых выбараў гэтая беларуская структура працягнула сваю працу ўжо як сталы беларускі дэмакратычны камітэт у Нью-Джерсі. У тых выбарах у Нью-Джерсі ўдзельнічалі і беларускія рэспубліканцы, працуючы ў падтрымку свайго кандыдата. Агулам беларусы ў Нью-Джерсі тады стварылі спецыяльныя камітэты ў 12 з 21 выбарчай акругі. Праводзілі агітацыю, выступалі дарадцамі ў часе дэбатаў кандыдатаў, а газета «Нью-Йорк Таймс» тады назвала беларусаў у ліку тых групаў выбаршчыкаў, галасы якіх будуць вызначальнымі для кандыдатаў. У часе прэзідэнцтва Джиммі Картера асабліва актыўным у дзейнасці на высокім палітычным узроўні заставаўся Вітаўт Кіпер, нягледзячы на ягоную заангажаванасць у рэспубліканскім руху. Як прадстаўнік беларусаў ён рэгулярна ўдзельнічаў самастойна або разам з жонкай Зорай Кіпер у мерапрыемствах, канферэнцыях, прыняццях у Белым доме, кантактаваў з прэзідэнтам, нагадваючы яму пра беларусаў. Наступны слайд. У кампаніі 1980 года беларусы зноў выказалі шырокую падтрымку рэспубліканскай партыі і яе кандыдату Рональду Рэйгану. На той час беларускія рэспубліканскія клубы дзейнічалі ўжо ў штатах Нью-Йорк, Нью-Джерсі, Агайо, Мэриленд, Мічыган, Каліфорнія, Іллінойс, Пенсільванія, Масачусетс. У часе перадвыбарчай кампаніі было выдадзена багата розных прынагодных матэрыялаў, тым ліку і пра беларусаў, а таксама адмысловыя значкі беларусы і амерыканцы за Рэйгана Буша. Можна бачыць на экране. Перамога Рональда Рэйгана была таксама шмат у чым абумоўлена ягонай антыкамуністычнай рыторыкай і падтрымкай з боку этнічных групаў, тым ліку і беларусаў. Наступны слайд. І ў наступнай прэзідэнцкай гонцы ў 1984 годзе беларусы актыўна агітавалі за дуэт Рональда Рэйгана і Джорджа Буша старэйшага. Сярод іншага, у часе гэтай кампаніі заклікалі запаўняць адмысловыя анкеты з пазнакай, што чалавек збіраецца галасаваць за Рэйгана Буша, і за гэта беларусам дасылалі спецыяльныя налепкі на аўтамабілі і значкі беларусы за Рэйгана Буша 84. На выбарах 1988 году беларускія рэспубліканцы таксама дзейнічалі на карысць свайго кандыдата Джорджа Буша старэйшага, ужо знаёмага па ранейшых пасадах старшыні нацыянальнага камітэту рэспубліканскай партыі, а таксама віцэ-прэзідэнта ў часы Рональда Рэйгана. Тым болей, новы кандыдат у прэзідэнты абяцаў працягваць палітыку Рональда Рэйгана ў дачыненні да Савецкага Саюза. Тут варта зрабіць невялікі крок у бок і згадаць, што беларусы ўдзельнічалі не толькі ў прэзідэнцкіх кампаніях, але і ў разнастайных мясцовых выбарах.
заангажоўваліся прадстаўнікі беларускіх асяродкаў выбары ў Кангрэс ЗША і парламенты штатаў, таксама ў выбары мэраў, губернатараў і іншых, працуючы на карысць тых дзеячаў, якія самі цікавіліся Беларуссю і беларусамі. Наступны слайд. Так, кліўлендскія суродзічы ўжо ў 1966 годзе актыўна ўключыліся у перадвыбарчую кампанію амерыканскага прыхільніка беларускай грамады Майкла Фіена. Апошні неаднаразова выступаў у Кангрэсе па беларускіх пытаннях, удзельнічаў у мерапрыемствах беларусаў Кліўленду, і апошнія шчыра дапамагалі яму ў часе выбараў, каб забяспечыць пераабранне ў Кангрэс ЗША. У 1971 годзе яны ж агітавалі за абранне ў Сенат ЗША рэспубліканца Роберта Тафта-малодшага, дзеля чаго нават выпусцілі адмысловыя значкі «Беларусы за Тафта». Тады ж дапамагалі і абранню на пасаду мэру Кліўленду вядомага палітыка Ральфа Перка. Наступны слайд. У 1975 годзе беларусы Чикаго заангажаваліся ў кампанію па пераабранні на пасаду мэра гораду прыхільнага ім Рычарда Дэйлі. У 1978 беларусы Пенсільваніі агітавалі за абранне губернатарам Діка Торнбурга, дзеля чаго таксама былі выдадзеныя адмысловыя значкі. У 1981 беларусы Нью-Джерсі ўключыліся ў перадвыбарчую кампанію кандыдата на пасаду губернатара Томаса Кейна. І гэта толькі асобныя прыклады актыўнага ўдзелу беларусаў у выбарчых кампаніях розных узроўняў. Цягам 60-х-80-х беларускія дэмакратычныя рэспубліканскія клубы, камітэты ці нават проста грамадскія арганізацыі з большай ці меншай ступені актыўнасці ўключаліся ў выбарчыя кампаніі і каб падтрымаць прыхільных сабе кандыдатаў і каб пашыраць веды пра Беларусь у амерыканскім грамадстве. Наступны слайд. У 90-х годах 20-го стагоддзя сітуацыя і ў свеце, і ў Беларусі, і ў ЗША істотна змянілася. Амерыканскія беларусы яшчэ пэўны час заставаліся актыўнымі ў рэспубліканскім руху. Працягвала дзейнасць Федэрацыя беларускіх рэспубліканскіх клубаў, якой кіраваў Васіль Мільяновіч. Але на выбарах 92-го перамог дэмакрат Білл Клінтон. І ён стаў першым і адзіным на сёння амерыканскім прэзідэнтам, які адведаў у студзені 94-го года ўжо незалежную Рэспубліку Беларусь. Ён жа дэклараваў падтрымку працэсаў дэмакратызацыі ва ўсходняй Еўропе. Але выглядае, што ў 90-х са з'яўленнем ЗША новай хвалі эміграцыі і зменамі ў свеце пытанні знешнепалітычнай дзейнасці перасталі быць найбольш знакавымі для вызначэння прыхільнасцяў амерыканскіх выбаршчыкаў беларускага паходжання. У 21 стагоддзі традыцыя дзейнасці беларускіх рэспубліканскіх клубаў яшчэ працягвалася намаганнямі паасобных беларусаў. Доўгі час прадстаўніком беларусаў-рэспубліканцаў у партыі выступаў Жорж Наумчык з Саут-Рыверу. Палітычныя ж сімпатыі амерыканскіх беларусаў крыху змяніліся. Так, прыкладам, у 2012 годзе паводле адмысловага апытання прыкладна роўная колькасць нашых суродзічаў ЗША падтрымоўвала рэспубліканскага кандыдата Міта Ромні 47% і дэмакратычнага кандыдата Барака Абаму 45%. І пры гэтым за рэспубліканцаў традыцыйна галасавалі прадстаўнікі старэйшага пакалення эмігрантаў. Наступны слайд. Што даваў нашым суродзічам актыўны ўдзел у амерыканскіх выбарах? Агульная ідэя гэтай дзейнасці – пашырэнне інфармацыі пра беларусаў і беларусаў у амерыканскім грамадстве, імкненне зрабіцца бачнымі для амерыканцаў. І гэта працавала. І на гэта працавала і наглядная агітацыя, што распаўсюджвалася ў часе перадвыбарчых кампаній, значкі, налепкі і розныя ўлёткі. Таксама выдаваныя партыямі інфармацыйныя матэрыялы пра розныя нацыянальныя групы, у тым ліку і беларусаў. Ну і, безумоўна, здабытыя кантакты з палітыкамі розных узроўняў. Беларусы сталі пастаяннымі ўдзельнікамі палітычных канферэнцыяў, нарадаў, прыняццяў, інаўгурацыяў. Прэзідэнты, мэры, губернатары, кангрэсмены дасылалі віншаванні не толькі з днём незалежнасці, але і з юбілеямі арганізацыяў кшталту база.
або з нагоды правядзення чарговай сустрэчы беларусаў Паўночнай Амерыкі. За фармальнымі выказваннямі падтрымкі стаяла ўдзячнасць амерыканскім беларусам як выбарцам і удзельнікам палітычных кампаніяў, а таксама наяўнасць пэўных ведаў пра праблемы і інтарэсы беларусаў. Былі больш канкрэтныя бачныя вынікі палітычнай заангажаванасці нашых суродзічаў. Прыкладам тая ж паездка Ніксана ў Менск у 1974 годзе, выказванне падтрымкі з боку амерыканскіх палітыкаў беларускім дысідэнтам у 70-80-х годах, пашырэнне кампаніі за стварэнне беларускай рэдакцыі радыёстанцыі «Голас Амерыкі», хоць гэтая кампанія і была безвыніковай, але прыцягвала ўвагу да беларусаў, бо гэтае патрабаванне ўключалася нязменна ў праграму палітычных партыяў. Партыйная дзейнасць таксама дапамагала канкрэтным беларусам атрымоўваць лепшыя пасады, найчасцей у розных адукацыйных структурах або, прыкладам, у такой дзяржаўнай Small Business Administration, у якой розныя гады працавалі Расціслаў Гарошка, Вітаўт Кіпель, Васіль Мільяновіч, Валентин Гарошка, Язэп Артюх і іншыя беларускія дзеячы. Наступны слайд. Быў і яшчэ адзін цікавы сюжэт. У 1971 годзе ў Кангрэс ЗША былі ўнесеныя дзве фактычна супрацьлеглыя рэзалюцыі. Першую, нумар 449, унёс кангрэсмен-рэспубліканец Флорыды Герберт Берк. Яна прапаноўвала, каб ЗША патрабавалі выключэння БССР і УССР з Арганізацыі Аб'яднаных Нацый як насамрэч не самастойных дзяржаў. Другая рэзалюцыя пад нумарам 994, ініцыяваная кангрэсменам-дэмакратам з штату Вісконсін Клементам Заблоцкім, сцвярджала якраз наадварот пра неабходнасць навязвання злучанымі штатамі наўпроставых дыпламатычных адносінаў з БССР і УССР, то есть беларуска-украінскай рэспублікамі, і адкрыцця амерыканскіх дыпламатычных прадстаўніцтваў у Менску і Кіеве, каб зменшыць расійскі ўплыў у гэтых рэспубліках, павялічыць іх сувязі з Захадам. У той жа час беларускія рэспубліканцы, што актыўна ўдзельнічалі ў працы агульнаамерыканскай рэспубліканскай рады нацыянальнасцяў, у яе палітычным камітэце прапанавалі ўласную рэзалюцыю, якая паводле зместу была блізкая да рэзалюцыі Заблоцкага. Яна сцвярджала пра заганнасць магчымага выключэння БССР і УССР з Арганізацыі Аб'яднаных Нацый і вартасць спрыяння здабыццю сапраўднай незалежнасці гэтымі рэспублікамі. Гэткім чынам, амерыканскія беларусы праз інструменты ўплыву ў рэспубліканскай партыі прасоўвалі уласную палітычную павестку і, магчыма, паўплывалі на лёс рэзалюцыі таго ж Герберта Берка, якая не была прынята. А таксама заклалі падмурак для пазнейшага і прыезду Рычарда Ніксана ў Менск. І тое толькі адзін з прыкладаў канкрэтнага прасоўвання беларускіх інтарэсаў у амерыканскай палітыцы. Вынікам наладжаных доўгатэрміновых кантактаў у амерыканскіх палітычных колах стала і хуткае прызнанне прэзідэнтам Джорджам Бушам старэйшым незалежнай рэспублікі Беларусь і магчымасць на пачатку 90-х ладзіць сустрэчы для беларускіх апазіцыйных палітыкаў з палітыкамі амерыканскімі і атрыманне падтрымкі незалежнай рэспубліцы Беларусь, а пазней супрацьдзеяння рэжыму Лукашэнка. Палітычнае ўзаемадзеянне беларусаў з амерыканскімі палітыкамі працягваецца і сёння, ужо эмігрантамі іншых пакаленняў і хваляў і ў іншых формах. І відавочна, што ў гэтай дзейнасці сучасным эмігрантам важна ведаць тое, што рабілі папярэднікі, тым болей, што гісторыя ўдзелу беларусаў у амерыканскіх выбарах выдатна сведчыць пра канкрэтную карысць, якую магчыма мець ад такой актыўнасці і амерыканскім беларусам, і ў перспектыве самой Беларусі. Дзякуй за ўвагу. Дякую, Наталя. Ну, это, конечно, вау. Просто слухаеш і, ну, насамрэч, такое, не ведаю, як
у гледачоў нашых таксама ўражанне, што нейкая фантастычная гісторыя. Я просто слухаю там 74 год, Ніксан у Менску, то бок я толькі праз 4 гады нарадзілася. Вось, а тут ужо калі ласка, такая буйная, ну, суперактыўная дзейнасць беларусаў на іншым кантыненце прывяла, ну, бо мы нават на сёння, да, можам сабе ўявіць, наколькі гэта складаная была праца. І, конечно, ну, па шчырасці, такое нейкае ў мяне, ну, падвоенае пачуццё. З аднаго боку радасць, з другого боку нейкая, ну, смутак, што столькі рабілася тады, да, ну, то бок беларусы самым актыўным чынам удзельнічалі не на вуліцах, а менавіта, ну, ўжо вось і ў урадзе, і ў кангрэсе, і ў кампаніях і так далей. І што ў нас, ну, праз пэўныя прычыны, ну, не атрымалася прыемнасці, бо на сённяшні момант гэтага, ну, мы мусім канстатаваць, што менавіта з боку беларусаў ЗША гэтага не існуе. Вось, ну, мы толькі пачынаем пасля 20-го нешта там рабіць. Вось, поэтому я хочу тады даць магчымасць нашим гледачам, ну, напісаць, может быть, свае ўражанні, або, может быть, вы маеце пытанне. І ўжо, так сказаць, па гарачых слядах, так, чтобы мы не просто так тут сабраліся, заклікаць тых людзей, хто жыве ў Злучаных Штатах, далучыцца да кампаніі Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы і праваабарончага цэнтра «Вясна», а менавіта якая прысвечана дню народзінаў Алеся Бяляцкага 2 дні таму, 25-3 верасня, яго было 62 гады, спомнілася, і гэта 3-й дзень народзінаў, які ён праводзіць за кратамі. Поэтому, калі ласка, падпішыце петыцыю, якую мы падрыхтавалі для вас. Не могу зараз. І, ну, гэта будзе добра. Мы ўжо, ну, амаль 200 подпісаў там маем. Вось. Так што можете далучыць свой голас таксама, калі ласка. Так, ну, Наталья, тут быў такі каментар ад Вані Бахаренко. Ваня, прывітанне, дзякуй, што ты далучыўся. Вось, незразумела, як так здарылася, заходзячы з пачутага аб шматгадовай сувязі. У 90-х гадах мы страцілі ўсё. Як так? Вось, ну, такі, я стаў голас роспачы, ці можаш пракаментаваць? Ну, гэта не было нейкай страты адначасовай, просто ішоў працэс змены пакалення у беларускай дыяспары ў Злучаных Штатах Амерыкі, і старая гэтая актыўная дыяспара, якая мела напрацаваныя кантакты з палітыкамі, адыходзіла. У новай яшчэ не было, напэўна, такога ўяўлення, разумення, што гэтую дзейнасць трэба працягваць, як яе працягваць. Зноў жа змянялася пакаленне і амерыканскіх палітыкаў, змянілася сітуацыя, калі раней было зразумела, што вось мы змагаемся за вызваленне Беларусі, то цяпер Беларусь як бы ўжо вольная, незалежная, і неабходна былі змены прыярытэтаў у гэтай дзейнасці, разуменне, што цяпер важна атрымоўваць ад амерыканскіх палітычных дзеячаў. То бок, ну, і недзе, напэўна, была страчана і гэта сувязь на ўзроўні беларусаў і амерыканскіх палітыкаў, і разуменне паміж самімі беларусамі ў неабходнасці гэтай дзейнасці. Мне здаецца, так. Дзякуй. Ну, так, я з табой таксама згаджуся, і, ну, вось, але такія паралелі, конечно, там 64-й год, заклік, да падтрымкі беларускага народу на шляху вызвалення там і гэтак далей, і, калі ласка, 2024, да, то праз 60 гадоў мы, ну, што называецца, воз і ныне там, але, ну, насамрэч, ну, значна больш стрэйшае зараз пытанне пра гэта.
Поэтому тут, конечно, вельмі шэраг такіх паралеляў. Вось. Ну, я насамрэч больш пазітыўна на гэта гляджу, потому что, ну, па-першае, мы беларусы ЗША, наша дыяспора, то бок вось мы маем гэтую гісторыю, да, то бок мы маем грунт і, ну, падмурак, вось, на які насамрэч мы можам абапірацца нават, бо я, ну, мела такі досвед падчас стратэгічнага дыялога вось год таму з урадам ЗША, і якраз такі я рабіла такі невялічкі экскурс, што ў нас такое было, значкі прынесла якраз там беларусы за Буша, там за Рэйгана і гэтак далей, і было бачна, што, ну, па-перша, людзі, конечно, не ведалі, але што ого-го, оказывается, ну, як бы ёсць такая багацейшая гісторыя, поэтому мы можем вот глядзець на іх і, ну, натхняцца, скажем так, што тады ў савецкія часы гэта атрымоўвалася. Ну, то бок зараз свет зусім іншы. Яшчэ адзін важны момант тут, што тады у часы жалезнай заслоны, халоднай вайны беларусы былі не адны ў наладжванні вось гэтых кантактаў з амерыканскімі палітыкамі, былі прадстаўнікі розных паняволеных народаў, для якіх гэтая дзейнасць была актуальная, і адпаведна на іх агулам звярталі ўвагу амерыканскія палітыкі. І такім чынам, як бы гэта было больш важна і для саміх палітыкаў, ну і быць разам у гэтым руху з іншымі для беларусаў таксама. То бок гэта была значна большая вага. У 90-х гадах, калі большасць тых народаў якраз атрымалі свае незалежныя дзяржавы, магчымасць незалежнага развіцця, то есть у беларусаў засталася вось гэтая праблема, што неабходна далей змагацца за уплыў на амерыканскіх палітыкаў, а у іншых гэтага значна менш, прынамсі блізкіх народаў. Вось, можа быць, і гэта яшчэ стала такой прычынай, чаму ў 90-х гадах гэты рух нацыянальнасцяў у тых жа самых партыях таксама стаў значна менш. Так, дзякуй за гэты каментар. Значыць, Марыя Ефімова, Сан-Дыега, прывітанне. Вельмі прыемна бачыць, адчуваць падтрымку. І ад Марыйкі такое пытанне паступіла. Ці ёсць нейкая статыстыка па сённяшніх беларусаў, амерыканцаў, ну, я так разумею, што беларусы, якія там сталі амерыканцамі, атрымалі грамадзянства, каго больш падтрымліваюць, дэмакратаў ці рэспубліканцаў? Можа, ведаеш? На жаль, я такой статыстыкі не маю. Тая статыстыка, што я прыводзіла вось па 12-м годзе, гэта адмыслова рабілася апытанне, публікавалася ў газеце «Беларус», то есть з ініцыятывы пэўных саміх беларусаў збіраліся такія звесткі, і вось такая статыстыка была зроблена. Цяпер я не пэўная, што нейкая арганізацыя беларуская займаецца такімі падлікамі, то такой інфармацыі не. Дзякуй, да. Ну, я ад сабе магу дадаць, што, як, напэўна, шмат хто з вас ведае, прынамсі, хто з ЗША, у нас ёсць такі вельмі класны рэсурс, гэта самая вялікая суполка беларусаў ЗША на Фейсбуку, якая так і называецца, «Беларусы ЗША разам лягчэй», і там перыядычна праводзяцца апытанкі або, ну, скажем так, дыскусіі, назовем іх так, дзе можна, у прынцыпу, пабачыць, наколькі палярызавана насамрэч беларускія амерыканцы, вось, або амерыканцы беларускага паходжання. Вось. І тэндэнцыя, якую я назіраю, магу памыляцца, але, ну, як бы гэта маё асабістае назіранне, што даволі вялікая частка беларусаў, вось, гледзячы на гэтыя апытанкі і меркаванні, якія выказваюцца,
і меседжы падтрымліваюць рэспубліканцаў. Вось. І зараз гэта вельмі бачна, ну, на прыкладзе кампаніі, якая зараз адбываецца, то бок бачна, што вялікія сімпатыі якраз такі на баку кандыдата ў прэзідэнты Дональда Трампа. Вось. Але зноў-такі гэта, ну, хутчэй такое ўражанне і, канешне, каб тут заяўляць нейкія, ну, сапраўдныя, да, што там ёсць, то бок, канешне, неабходна грунтоўнае сацыялагічнае даследаванне, у якім, канешне, ну, каб прыняло вельмі шмат беларусаамерыканцаў удзелу. Вось. Ну, але это такое як назіранне. Так, ну, спадарства, не бачу я, значыць, вашых больш каментароў. Вось. Тады, магчыма, калі зараз яшчэ нічога такого не з'явіцца, мы можам пакрысе пачаць пераходзіць да другой часткі нашага сённяшняга стрыма. Якраз абяцаны госць ужо падышоў. Вось. Я тут анансавала, але не казала, хто, то сюрпрайз. Вось. Наталья, вялікі дзякуй табе за твою лекцыю. Так. Супер цікава. Я думаю, што мы будзем працягваць, бо там насамрэч можна браць, ну, прынамсі, дзесяцігоддзямі, да, і па кожнаму дзесяцігоддзю рабіць лекцыю, такую гутарку і размову, але, ну, скажем так, першая цаглінка пакладзена. Вялікі просьба распаўсюджваць гэтую інфармацыю, ну, тым больш зараз выбары, ну, конечно, у АБА таксама максімальна пастараемся распаўсюдзіць гэтую лекцыю. Вось, але так, можа, ёсць звесткі апошняга перапісу ЗША. Ну, напэўна, ёсць. Ну, как бы, можаш пашукаць. Не ведаю. Наталья, ты, напэўна, не працуеш з гэтай тэмай пакуль. Зараз я не готовая сказаць. Так. Спадарства, тыя, хто каментуюць, калі ласка, трымайце сабе ў руках і вытрымлівайце, так сказаць, шляхетны падыход і да каментароў, і слоў, які выкарыстоўваюць у нашых каментарах, інакш проста прыйдзецца іх выдаліць. Вось, окей. І так, гэта была з вами Наталья Гардзіенка, беларускі гісторык дыяспары, знаўца беларускай дыяспары ЗША. Вось. Ну і проста разумная, прыгожая дзяўчына. Поэтому, калі ласка, подписывайтесь на яе соцсеткі, на соцсеткі Беларускага інстытута навукі і мастацтва, які яна прадстаўляе, а таксама на каналы АБА. Вось, дзякуй, Наталья, вялікі за твою вельмі цікавую лекцыю. Дзякуй, Надзея. Заставайся, але я тебе з экрана прыбіраю, мы тады пераходзім да наступнай часткі. Дзякуй. Вось, і так, зараз другая частка нашай сённяшняй перадачы, хочацца сказаць. Вось, а менавіта гэта навіны, тэндэнцыі, трэнды беларускай дыяспары ў ЗША, у Амерыцы. І я хочу пачаць з таго, што літаральна пазаўчора, 26 верасня, Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы святкавала сваё 4-годдзе. Вось, то бок 4 гады стварылася суполка на Фейсбуку, якая стала базай, асновай для стварэння Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы, і вось нам ужо 4 гады. Поэтому віншую ўсіх, хто меў або мае дачыненне да АБА. Вялікая падзяка ўсім, хто нас падтрымлівае, хто падпісваецца на нашы сацыяльныя сеткі, глядзіць, данаціць, падтрымлівае нашы праекты. І вось у якасці сюрпрыза, якраз такой нагоды, хочу запрасіць зараз сюды на экран прэзідэнтку Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы Ганна Шарко. Калі ласка. Прывітанне ўсім, прывітанне, Надзея.
Шчыра дзякуй за запрашэнне у беларускую Амерыку. Вельмі класна, цудоўны выпуск. Вялікі дзякуй Наталлі. І так, ад імя як нашай арганізацыі я віншую ўсіх, хто да нас далучыўся, працаваў з намі, працуе, хто думае да нас далучыцца, таксама віншую, бо мы будзем разам працаваць, это будзе цудоўна. І, конечно, Надзея, дзякуй вялікі табе. Ты у нас была першай прэзідэнткай на свае плечы. На сваіх плечах пачынала гэта ўсё штурхаць, і мы разам, так скажем, прыйшлі да сённяшніх туды, куды прыйшлі, і мы будзем далей прадаўжаць працаваць. Вось, хацела сказаць, дарэчы, на пытанне папярэдняе, колькі чалавек у ЗША, беларусаў, якія адзначыліся, што яны нарадзіліся ў Беларусі, не ў СССР, а ў Беларусі, 62 000, гэта была апошняя лічба на 2016 год. Я не ведаю пасля 20-го, я думаю, што шмат чаго змянілася, і хтосьці прыехаў, хтосьці з'ехаў, але вось на 2016 апошні, як кажуць, перапіс быў, адзначыліся, што нарадзіліся ў Беларусі, з'яўляюцца грамадзянамі або маюць пастаяннае месца жыхарства, 62 000 там з кропляй беларусаў. Вось, так, што я... Дзякуй. Дякую, Ганна. Ну і Ганна сёння вось з гэтай нагоды, конечно, далучылася, але таксама у нас мы маем такі унікальны шанец пачуць вось літаральна свежайшы погляд, бо ну, зараз адбываецца ў Нью-Йорку вельмі такая значная падзея. Не ведаю нават калі ці было нешта такое падобнае калісьці ў Злучаных Штатах. Гутарка ідзе пра прэм'еру спектакля свабоднага тэатра, у якім удзельнічае, ну, фактычна, галоўная гераіня гэта спадарня Сніцына, вядомая баскетбалістка беларуская. Вось, і я вот скідаю тут спасылачку, каму цікава, хто зараз у Нью-Йорку або побач, яшчэ, здаецца, до 12 кастрычніка, да? До 13 кастрычніка у вас ёсць шанец трапіць і паглядзець на свае ўласныя вочы гэтую цікавы спектакль, пра які Ганна нам зараз крышку распавядзе, тым больш, наколькі, калі нічога не зменіцца, толькі ў Нью-Йорку і будзе прэм'ера. На жаль, адмянілася ў іншых гарадах, поэтому, ну, карацей, ляціце, збірайцеся, едзьце і падтрымайце свабодны тэатр і атрымайце задаваленне. Ганна, ты наведала, вось, так. Ты тая шчаслівіца. Свежае ўражанне, да, падзялюся. Раскажы, калі ласка. Я скажу так, мне не было шмат чаканняў, ну, як бы, я калі побачыла навіну на старонцы Нікалая Халезіна, які з'яўляецца дырэктарам і рэжысёрам тэатра, я подумала, класна, я калі папярэднія хадзіла спектаклі Belarus Freedom Theater, которые приезжали у ЗША, это былі Burning Doors, гарачыя дзверы, які гараць. Дагэтуль я толькі онлайн іх глядзела, і, ну, і, канешне, ведаю заўсёды, узровень тэатра высокі, значыць, нешта будзе цікавае, я без усялякага сумневу набыла квіткі, я прыйшла, і на пачатку гэта выглядае як спортзал, і спачатку ты такі думаеш, нейкі такое, ну, утульна, шчыра, няма нейкай мяжы між сцэнай і людзьмі. Гэта не некае шоу, як Бродвей-шоу, а гэта вельмі тут. Але прадакшн, ну, то, як гэта ўсё зроблена, было на такой якасці, што ад пачатку я пачала сачыць за тым, што гаворыць Кацярына, яна распавядала пра сваё жыццё, пра этапы, як яна прыйшла да таго, што яна сышла з нацыянальнай камандай, як яна все ж таки выказала сваю пазіцыю і показала, што спорт не можа быць па-за палітыкай, і як гэта важна быць з людзьмі, і як спорт павінен, это не то, што павінен, спорт ёсць частка жыцця грамадзянскага, гэта не можа быць іншае. Калі ў грамадзянскім жыцці у цябе это урываецца палітыка, ты не можаш ад гэтага, ну, некуды збегчы. Як бы, у прынцыпе, у нас так у Беларусі прынята думаць, што ой, не лезьце, там гэта палітыка, то якраз такі 20-й год, не толькі 20-й год, это і 6-й, 10-й, 11-й показалі, што гэта не можа быць так. Ну, вось Сніцына перадала гэта, як яна пражывала свае нейкія маленькія моманты жыцця, нейкія вялікія кропкі, якія яна рабіла, там, камін-аут, што яе жонка, што яна яе любіць, і
это прабірала да слёз. У некаторыя моманты, калі яна там задавала сабе пытанні, хацелася таксама ўстаць і разам з ёй крычаць. Я вельмі падабаецца, як Наталья Каледа і Николай Халезін робяць такія нейкія скажем, акцыя у спектаклі, што цябе выварочвае ўнутры поўнасцю твае нейкія нават каштоўнасці, запытвацца, ці ты так думаеш. Карацей, сапраўдна адбываецца катарсіс, ачышчэнне праз вось гэты, праз мастацтва, праз спектакль. І я скажу, што адназначна я раю схадзіць і беларусам, і не беларусам, запрашаць сваіх сяброў, знаёмых, калег, потому што ўсё на ангельскай мове. Амерыканцы вельмі любяць спорт. Я думаю, што шматлікіх гэта адгукнецца. У нейкі момант ты адчуваеш, што нібыта ты сапраўды на матчы баскетбольным, то бок гэта ўсё так зроблена. Вельмі класны сімбіёз і уключаючы діджейку брытанскую Бланку, і тое, што там ёсць савецкія нейкія моманты, скажем, маты савецкі, ты сядзіш і такі, вау, цябе прабуджае. Карацей, вось гэтыя прыёмы, якія выкарыстоўваюць рэжысёр, яны сапраўды забіраюць усю ўвагу, і я нават не было нават хвіліны падумаць пра нешта іншае ў зале. Былі, на жаль, такія моманты, калі я хадзіла на дарагія шоу Бродвей, дзе я сядзела і такая паглядывала ўжо на гадзіннік, ну калі ж гэта ўсё скончыцца. Тут просто забрала мяне ўсю і поўнасцю, і я таксама запытвалася, ну як бы у нас, скажем так, меркаванне наше не зусім аб'ектыўна, мы ўсё ж такі нам баліць за Беларусь, і у нас там іншая сувязь. І я таму запыталась амерыканцаў, которые сыходзяць, сказала, як вам, скажыце, і дзяўчына выходзіла са слязамі і казала, гэта для мяне што неверагоднае, што спартсменка, якая не ёсць актрыса, сыграла саму сябе, показала за вось гэты перыяд жыццё ў Беларусі праз прызму маленькага чалавека, але вялікай спартсменкі. І гэта вельмі крута, я таму кажу, раю запрашаць сваіх сяброў, знаёмых. Это велізарная, крутая магчымасць, што велізарная праца, крутая магчымасць запрасіць на тэатр, беларускі тэатр такога ўзроўню сваіх сяброў, і літаральна квіткі каштуюць там да $40. Гэта не Бродвей шоу, што 300-400, абсалютна ўсім па кішэні. І я нават сама схадзіла і збіраюся яшчэ раз пайсці са сваёй сяброўкай амерыканкай і набыць яшчэ квіткі сваім сябрам, з якімі калегам, з которымі працавала. Таму мы заўсёды цікавіліся, як там у Беларусі, што такое Беларусь, і так як пра Украіну у медыа не праходзіць, таму мне б хацелася, каб людзі больш дазналіся пра Беларусь і праз вочы спартсменкі. Супер, дякую, Ганна. Унізе спасылачку я даслала, я па шчырасці цябе слухала і уже нават падумала, што пайду пагляджу квіточкі ў Нью-Йорк, можа раптам які дзіл, ведаеш. Абсалютна, абсалютна. Бо Нью-Йорк все ж таки туды шмат чаго, Сан-Францыска летае, карцей, можа, карцей, вельмі захацелася паглядзе. Вось, дзякую вялікі, Ганна, не адпушу, бо да, ёсць яшчэ адна падзея, пра якую хацела пагаварыць, бо яна якраз сёння такі насычаны дзень на падзеі, не сёння, нет, я пра сустрэчу інфармацыйную, мой працоўны шлях эміграцыі. Так, сёння, да. Літаральна праз некалькі хвілін, гадзін гэта здарыцца. Да, менавіта, поэтому ты тут, просто, может быть, и ты один из организаторов, одна из организаторов, поэтому, літаральна, что это такое, чаму туды варта прыйсці, ці будзе працягвацца далей, некалькі слоў, калі ласка. Супер, да, дзякую за магчымасць пра гэта распавесці. Скажу так, калі інфармацыйныя сустрэчы, інфармацыйныя сесіі існавалі да ковіда, гэты, скажем, спосаб камунікацыі з людзьмі, знаходжання інфармацыі, якой патрэбна, ўжо быў зроблены, існаваў даўным-даўно, але як бы ў Нью-Йорку праводзіліся, займаўся гэтым асноўным амерыканскае згуртаванне «Пагоня», і ініцыятарам усяго гэтага быў спадар Віталь Зайка. Таму, як кажуць, аддаю крэдыт яму заслужаны. І зараз гэтым разам ён сказаў, слухай, Ганна, я бачу, што вось новыя людзі, которые прыязджаюць, яны шукаюць магчымасці, як сысці з гэтых эмігранцкіх прац і на нейкі новы ўзровень. Давай-ка мы зноў спрабуем гэта зрабіць. Ён знайшоў памяшканне, з майго боку была справа знайсці прамоўцаў, і вось мы як бы нашым collaboration. Сёння будзе у нас 4 прамоўцы.
І сэнс гэтай сустрэчы такі: людзі чуюць, як іншыя нейкія змянілі сваю кар'еру, пераехаўшы сюды, або наадварот змаглі працягнуць сваю кар'еру шчасліва, паспяхова тут у ЗША, хтосьці адчыніў бізнес, хтосьці перайшоў абсалютна ў новую сферу жыцця. І вось нашы 4 прамоўцы сёння пра гэта будуць распавядаць, іх шлях эміграцыйны ў ЗША, якія, кажуць, у іх былі першыя уваходныя дадзеныя, і як яны спраўляліся, і дзе яны зараз, і чым яны зараз займаюцца. Я скажу, што і мой муж, і некалькі маіх сяброў бліжэйшых калісьці там яшчэ да 2020 года хадзілі на падобныя сустрэчы у базу Пагоня, і там яны пачулі, як можна перайсці ў IT, хтосьці даведаўся пра фінансавую часткі, хтосьці распавядаў пра коледжы. Гэта вельмі карысная такая штука. З гэтага хацелася, каб будаваўся нейкі прафесійны нетворк, каб людзі, беларусы, не проста нешта бралі ў кам'юніці і зыходзілі ў суполцы, а каб яны таксама заставаліся. І вось людзі, которые прамоўцамі мы запрашаем часцей за ўсё, гэта тыя, хто таксама, гэта по большасці сваёй, тых, хто прыехалі іх быў шлях нероўны, прыехалі з адной рэчы, там, напрыклад, быў доктарам, пачаў з эмігранцкіх прац, і потым зараз ён абсалютна там у нейкай сферы іншай, або стаў наадварот доктарам ужо вядомым на ўсё ЗША. Ну, нешта такога кшталту. Вось. Таму я запрашаю ўсіх далучыцца, хто зараз з Нью-Йорка нас глядзіць. Я спадзяюся, што калі прадоўжацца нашы такія цудоўныя інфармацыйныя сустрэчы, калі будуць напоўненыя залі, мы будзем бачыць, што ёсць запыт, і людзям цікава, то мы прадоўжым гэта рабіць. Вось. Супер, дзякуй. Ну, гэта насамрэч вельмі карысная справа, так што дзякуй спадару Віталю Зайка, прывітанне яму перадавай. Вось, да, і ну, добрая вам сёння сустрэча, спадзяюся, што наведаюць. Ну, гэта была з вами Ганна Шарко, прэзідэнт Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы, таксама адміністратарка канала Facebook суполкі «Беларусы ЗША разам лягчэй». Я спасылачку скіну, хто не ведае, каб вы таксама маглі падпісацца і даведвацца. Ганна, дзякуй вялікі, што знайшла час, далучылася, распавяла пра свае ўражанне. Вельмі крута. Прывітанне Нью-Йорку перадавай. Дзякуй табе, Надзея. Прывітанне цёплыя, як это кажуць, лучыкі сонейка табе з нашага Нью-Йорку. Дзякуй. Добрага вечара. Жыве Беларусь пакуль. Ну і застаецца ўжо апошняя частка, дзе я хуценька прабягуся па падзеях якраз верасня, які ўжо скончваецца, але як бы гэта бо ў верасні якраз распачынаецца шэраг разнастайных мерапрыемстваў, якія адбываюцца і пра які мы яшчэ не згадалі. А менавіта, значыцца, ужо распачаўся тур вядомага панк-рокера беларускага з горада Берасця. Гэта гутарка ідзе пра Юрыя Стыльскага, вось, фронтмена гурта «Дай дарогу». Ён прыляцеў у Чикаго, усё добра, вось, і пачаў свае выступы. Поэтому, калі ласка, сачыце за абвесткамі, тур даволі вялікі, больш чым за 10 гарадоў удзельнічае, поэтому на канале, на соцсетках АБА, у беларусах ЗША, а таксама у сваіх суполках, калі ласка, шукайце інфармацыю, дзе можна набыць квіткі і прыйсці на творчыя сустрэчы з Юрыем Стыльскім. Хочу сказаць, што гэта ўжо ягоны другі тур у гэтым годзе. Першы быў вельмі паспяховы, але ён быў значна больш маленькі, поэтому вы зараз вырашылі зрабіць, пашырыць колькасць гарадоў, поэтому калі хочаце зарадзіцца беларускім вайбам, такі атрымаць запал, то Юра проста майстра, ну і да гэтага выдатны музыка. Гэта класныя такія бадзёрыя, пазітыўныя эмоцыі проста гарантую, поэтому, калі ласка, прыходзьце самі, прыводзьце сяброў, друзей, сяброў, знаёмых, нават калі яны не, напрыклад, рускамоўныя або рускамоўныя, бо большасць песень Юра спявае якраз па-руску, поэтому рускамоўных, калі ласка, але я думаю, што вось у нас у Сан-Францыска былі і амерыканцы, і таксама вельмі
вельмі спадабалася на мінулым канцэрце. Вось, поэтому гэта такая з'ява, амаль 1,5 месяца Юрый будзе тут, і калі, можа, вы жадаеце нейкім чынам звязацца, нейкія праекты з ім, або асобны сустрэч, калі ласка, звязвайце з намі, мы дапаможам з ім звязацца. Вось. Значыцца, што ў нас яшчэ адбываецца? Да, хочу зазначыць, бо не выходзілі ў жніўні, што якраз такі на злучэнні жніўня і верасня на Labor Day адбылася яшчэ адна вельмі значная падзея, а менавіта 35-й з'езд беларусаў Паўночнай Амерыкі. Гэтым разам прымала старана канадская, займалася гэтым згуртаваннем беларусаў Канады, і гэты з'езд адбыўся ў Таронта. Ён доўжыўся 3 дні, і гэты з'езд, я лічу, што такі стаў адметным і нават паваротным. У чым паваротнасць? Потому што ён, напэўна, быў найбольш адкрыты з усіх папярэдніх, прынамсі, апошніх гадоў, там, можа быць, нават 10годдзяў, там, 20 гадоў, бо менавіта так, рэкламавалі, так, запрашалі арганізатары, што, ў прынцыпе, туды мог далучыцца любы беларус, або нават не беларус, якому цікава тэма дыяспоры, якому цікава дзейнасць беларускай дыяспоры ў ЗША і Канадзе, і вельмі было крута, што прыехала вельмі шмат гасцей з Еўропы. Вось, долучыліся, поэтому такое было, адбылося вельмі класнае, офігеннае мерапрыемства, можна пабачыць, калі вам цікава, заходзьце на канал згуртавання беларусаў Канады, Belarusians in Canada, всю гэту інфармацыю можна знайсці, вось, і паглядзець там такія запаленыя, заражаныя здымкі і відэо, і, конечно, было супер выдатна, што у прэзідэнткі Беларускай Народнай Рэспублікі, Рады Беларускай Народнай Рэспублікі ад Івонкі Сурвілы атрымалася далучыцца, яна прысутнічала там, і, конечно, вось гэта сувязь генерацыі старой, да, і маладой хвалі, як канадыйскіх беларусаў, так і амерыканскіх беларусаў. Гэта, конечно, вельмі патрэбна, варта, і, конечно, яно просто застаецца потым, назаўжды ў сэрцах, і, конечно, хочацца несці далей гэтую беларускасць. Да, і хочу яшчэ падкрэсліць, бо гэта супер важна, што сустрэча адбывалася 35-я, вось, але гэтай сустрэчы адбываюцца раз на 2 гады, то бок гісторыя сягае 70 год таму распачалася гэтая традыцыя, і яна не перапыняецца. Вось, поэтому гэта такі гонар беларусаў Амерыкі, Канады і ЗША. І наступны раз суадносна гэта будзе прымаць уже амерыканскі бок, хутчэй за ўсё, конечно, усходняе ўзбярэжжа, дзе найбольшая канцэнтрацыя беларусаў, але паглядзім. Вось. Значит, про гэта сказала, і цяпер цяпер я хочу перайсці да таго, што ўжо, да, збольшага адбылося, але ўсё ж такі вельмі добра, што такая з'ява была, бо адбываліся лекцыі Віктара Марціновіча у Гарвардскім універсітэце і потым ва універсітэце Мічыгана, бо ён зараз зараз у Злучаных Штатах, вось удалося зарганізавацца і паслухаць нашага выбітнага беларускага пісьменніка ў ЗША. Таксама вось літаральна учора, магчыма, яшчэ будзе некалькі дзён, знаходзіцца з афіцыйным візітам Светлана Ціхановская, абраная прэзідэнтка Беларусі, тутака ў ЗША. І гэтым разам ёй удалося наведаць не толькі Нью-Йорк або Вашынгтон, бо звычайна, конечно, яна туды прыязджае, але гэтым разам яна наведала таксама і Філадельфію, дзе ўдалося сустрэцца з беларускімі
беларусамі Філадельфіі з філадельфійскай цуполкай. Вось, і літаральна учора адбылася сустрэча ў Чыкага, так што таксама вельмі радасна адзначыць, што такія сувязі яны прысутнічаюць, яны становяцца мацней, і такія сустрэчы адбываюцца, дзе беларусы могуць сустрэцца са сваёй абранай прэзідэнткай, выказаць падтрымку, магчыма, дамовіцца пра нейкую супрацу там і гэтак далей. То бок, вось нам шчасціць да нас Светлана Ціхановская завітвае, вось, або задаць нейкія больш вострыя пытанні, напрыклад. І вось літаральна учора Юры Стыльскі, скажем так, даў такі быў першы канцэрт. Чакайце, сёння, прабачце, Чыкага сёння, я в датах пераблытала. Да, сёння ў Чыкага, так што беларусы Чыкага, хто слухае, хто будзе слухаць, сёння у вас ёсць магчымасць далучыцца да беларускага фэста ў Чыкага, дзе якраз такі будзе выступаць запрошаны госць Юры Стыльскі, так што ў Чыкага беларускі фэст вас чакае. І у нядзелю Дэтройт выступ Юрыя Стыльскага, так што калі вы знаходзіцеся ў ваколіцах, калі ласачка, вы можете наведаць. Вось, збольшага і, конечно, напрыканцы самае галоўнае, пра што я хацела распавесці, як я адзначала ўжо, што на гэтым тыдні 25 верасня былі народзіны вельмі вядомага беларускага праваабаронцы, лаўрэата прэміі Нобеля свету Алеся Біляцкага. Ён быў асуджаны на 10 гадоў, знаходзіцца за кратамі ў калоніі ў Горках, і зараз адсвяткаваў, калі можна так сказаць, адзначыў, правёў, хутчэй, напэўна, будзе удалае слова, правёў свае трэція народзіны за кратамі. Сітуацыя з Алесем Біляцкім насамрэч патавая. Нават я паўтараю гэта раз за разам, і па шчырасці да гэтага часу не ўкладаецца ў галаве. А менавіта 1,5 гады нічога не вядома пра ягоны лёс. Бо ён таксама, як некаторыя з дзеячоў апазіцыі, лідараў, знаходзіцца у так званым рэжыме інкамунікада. Гэта калі цалкам абмяжоўваецца кантакт, то бок ён нават не мае кантактаў са сваім адвакатам. То бок адзінае, з кім ён камунікуе, гэта турэмшчыкі, якія яго абслугоўваюць, прыносяць там ежу і гэтак далей. Таксама ён не мае права перапіскі, і лісты ад яго не даходзяць сваякам. І у Алеся ускладняецца сама сітуацыя, што ён, гаворачы на турэмным слэнге, не мае так званага падагрэва з волі. То бок, па законах беларускіх толькі сваякі могуць перадаваць там перадачы, то бок там ёсць пэўная перыядычнасць, дасылаць грошы на рахунак, каб чалавек, які знаходзіцца ў калоніі, мог карыстацца гэтымі грашыма, набываць себе, напрыклад, прадукты харчавання. У Алеся Біляцкага няма такой магчымасці, бо ягоная жонка і сын па зразумелых прычынах былі вымушаны выехаць. Брат жыве вельмі далёка у Расіі і проста не мае магчымасці пастаянна прыязджаць. Вось, поэтому, конечно, вось наш такі суайчыннік, нобелеўскі лаўрэат, зараз за кратамі. Поэтому мы у Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы з задаваленнем адгукнуліся на прапанову праваабарончага цэнтру «Вясна» на тое, каб зрабіць пэўнае дзеянне, можа быць, акцыю, яшчэ штосьці, чтобы заклікаць у падтрымку аб вызваленні Алеся Біляцкага і палітычных вязняў на Беларусі, і стварылі такую петыцыю, якую можна падпісаць. Вось, я зараз тут покажу, значит, QR-код, можете перайсці па яму і просто перайсці на ResistBot. Там прынцыпу, калі вы першы раз гэтым займаецеся, гэта літаральна некалькі хвілінак, там трэба будзе ўвесці свае дадзеныя, а ўжо пасля, то бок это літаральна некалькі секунд. Ужо там каля 200 подпісаў, то бок гэта заклік беларусаў да сваіх кангрэсменаў, сенатараў,
каб яны выкарыстоўвалі ўсе свае, скажем так, дыпламатычныя шляхі і свой уплыў, каб вызваліць Алеся Беляцкага і беларускіх палітвязняў. Вось, поэтому, калі ласка, запрашаем, вось, давайте дасягнем 200, а там уже, можа, і на 250. Вось, ну, як Ганна сказала, што на 60 тысяч беларусаў, ну, конечно, я веру, што можам значна больш, ну, але трэба з чагосьці пачынаць. Вось, яшчэ раз я хочу скінуць тут у каментарах, значыць, спасылку на Reddit-бот. Вось, вы просто па ёй можете перайсці і сразу туды трапіць. Вось, і калі ласка, заходзьце на каналы АБА, самые разнастайныя, могуць быць і YouTube канал, і іншае. Вось я зараз кідаю спасылачку на Linktree, то бок гэта спасылка, дзе усе наши сацыяльныя сеткі вы можете выбраць тую, якая вам падыходзіць. Адзінае, што калі ласка, калі вы з Беларусі або нават у Злучаных Штатах, то бок рабіце гэта толькі ў тым выпадку, калі вам бяспечна, бо Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы была прызнана экстрэмісцкім фармаваннем режимом Лукашэнкі. Поэтому, конечно, тут будьте асцярожны і беражыце сабе. Гэта былі навіны на сёння беларускай дыяспары ў ЗША. Вось, яшчэ раз велізарны дзякуй Наталіі Гардзіенка за лекцыю. Гэта было супер цікава. Цяпер гэта будзе тут на нашым канале YouTube, можна будзе паглядзець у запісу. Так што, калі ласка, дзеліцеся гэтым відэо, распавядайце пра АБА, далучайцеся да нашых сацыяльных сетак і будзем разам ствараць, будаваць нашу беларускую Амерыку. Жыве Беларусь! Да пабачэння!